Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас, шаноўныя гледачы. Сёння перад вами выступае каманда гомельскага гістфаку. Я капітан каманды Яўген, а таксама мае сябры. Артём, Дмітрый, Яўген, Кацярына. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску буква, па-беларуску. Ці верыце вы, што фразеалагізм бібікі біць ужываецца ў значэнні гультаяваць, бяздзейнічаць? Колькі складоў у слове змест? Ці верыце вы, што вярста – гэта старажытная мера адлегласці? У 15 ці ў 17 стагоддзі, калі адбылася бітва пад Грунвальдам? Колькі беларускіх франтоў падчас Вялікай Айчыннай вайны удзельнічала ў аперацыі Баграцыён? Як называецца ўрачыстая песня, прынятая як сімвал дзяржаўнага адзінства? Ці адносіцца аблавуха да галаўных убораў? Згадайце імя беларускага паэта Багушевіча. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску палаценце, па-беларуску. 3 удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Евген, я набрал наибольшую колькость баллов, я буду гулять апошним и выбираю категорию история. Меня зовут Евген, я набрал другую колькость баллов и выбираю категорию культура. Гулять буду другим. Меня зовут Кацярына, мне засталася категория мова и гуляю я першай. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першая з іх – гэта Кацярына. Яна ўжо накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Кацярына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вельмі рада вітаць вас. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, дзе вы вучыцеся, студэнтка якога курса вы? Я вучуся ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны, а на гістарычным факультэце зараз перайшла на другі курс. Цудоўна. Скажыце, а родам вы з Гомеля? Не, я приехала з Бабруйска. Раскажыце пра славутасці бабруйскія. Ну, па-першае, гэта знакаміты памятнік Бабруйска, памятнік Бабру, Бабруйская крэпасць. Ну і сама назва Бабруйска таксама мае свае карані ад назвы маленькай рэчкі зараз Бабруйкі. Раней яна была вялікая, і у ёй вадзілася шмат баброў. Ну, тут зразумела паходжанне. Каця, першае пытанне. Што
з'яўляецца аб'ектам даследавання фразеаграфіі? Значэнне фразеалагізмаў, паходжанне фразеалагізмаў ці правілы складання фразеалагічных слоўнікаў? Ну, мне здаецца, што паходжанне фразеалагізмам або значэнне. Правілы гэта наўрад, таму я абіраю паходжанне. Добра. Каця, я прымаю ваш адказ. Аб'ектам даследавання фразеаграфіі, вядома, з'яўляецца не значэнне фразеалагізмаў. Іх вывучае фразеалогія. І не паходжанне фразеалагізмаў. Каця, на жаль, вы памыліліся. Фразеаграфія вывучае правілы складання фразеалагічных слоўнікаў. Цяпер вы ведаеце правільны адказ. Першы блін камяком, як у той прымаўцы беларускай. І мы звяртаемся да другога пытання. Як правільна напісаць назоўнік мыш у форме творнага склону адзіночнага ліку? Мышшу, мыш'ю з апострафам ці мышай? Ну, мне здаецца, што тут падыходзіць варыянт Б, мыш'ю з апострафам. Ну, просто таму, што я так некалькі разоў пісала. Мабыць, гэта неправільны варыянт. А можа, мышай? Не, Не, не мышай. мышам яшчэ можа быць такі варыянт. Ну, то калі б слова мыша было мужчынскага роду, то сказалі б мышам. А паколькі жаночы і з асновай на шыпячы, то правільны адказ на вашу думку? Мабыць, мышшу. Усё ж такі. Гэта варыянт? А. Я прымаю ваш адказ. Каця, сапраўды, слова мыш у беларускай мове жаночага роду. І ў творным склоне адзіночнага ліку гэтае слово будзе гучаць так. Мышшу. Вы правільна адказалі, малайчына. Давайте папляскаем у далоні. Гэта дапамагае скінуць напружанне. Ідзем далей. І я нагадваю, у вас ёсць падказка сяброў. Выберыце варыянт адказу, які адпавядае марфалагічнай норме слова «дадому». Слова «дадому». У ім няма канчатка, у ім нулявы канчатак, ці у ім ёсць канчатак «у». Дадому. Ну, вельмі складанае пытанне для мяне. Аднак, калі разабраць гэтае слово, то, мабыць, тут ёсць канчатак «у». Таму што корань «дом». Ну да, гэта менавіта прыстаўка. Вось, таму... Дадому. Мабыць, у ім зусім няма канчатка. Альбо нулявы. Няма канчатка, нулявы канчатак, канчатак «у». Калі падумаць, то няма канчатка ў яго. Гэта ваш адказ. Я яго прымаю. Дадому. Куды? Гэта прыслоўе. Гэта нязменная часціна мовы. А значыць, канчатка у гэтым слове проста няма. «У» з'яўляецца суфіксам. Зверху, знізу, направа. У гэтых словах канчатка няма. Вы малайчына, Каця. І зноў мы згадваем фразеалагізмы. Якое значэнне
Мае фразеалагізм гнуць дугі. Непасільна працаваць, займацца глупствам ці ашукваць. Ну, у мяне, па-першае, што бросілася ў вочы, гэта альбо непасільна працаваць, альбо займацца глупствам. Таму што гнуць дугі – гэта нейкая справа, якая не вельмі патрэбная, мабыць. Непасільна працаваць, таму што гэта цяжка, калі у прамым сэнсе. Вось, таму... А ашукваць вы не разглядаеце? Ну, не зусім. Гнуць дугі. А навошта іх гнуць, калі яны і так дугі? Ну, да. Таму, карацей кажучы, гэта не непасільна працаваць, таксама не ашукваць, таму я абіраю варыянт Б – займацца глупствам. Займацца глупствам – такі адказ выбрала Катя. Катя, памылачка. Нічога страшнага. Гнуць дугі. Што рабіць? Ашукваць. Гаварыць няпраўду, ашукваць. Менавіта такое значэнне мае гэты фразеалагізм. Запомніце яго, калі ласка, і ідзем далей. Назавіце памылковы варыянт ужывання выразу. Больш 20 гадоў, больш за 20 гадоў ці больш як 20 гадоў? Больш за 20 гадоў. Больш як 20 гадоў. Таму варыянт А застаецца больш 20 гадоў. Які варыянт вы лічыце памылковым? Варыянт А. Больш 20 гадоў. Я прымаю ваш адказ. Вы абсалютна дакладна выбралі неправільны варыянт. Малайчына, вы выйгралі. Проста вось гэты варыянт больш 20 гадоў неправільны. Так у беларусы не гавораць. Дзякую вам за вашы веды. Катя, адно пытанне засталося. Які з варыянтаў напісання слова беспамылковы? А слова такое – максі-спадніца. Дык вось як гэтае слово напісаць? Разам максі-спадніца, максі-злучок спадніца ці максі-спадніца асобна? Ну, максі-спадніца... Можна, дарэчы, у сяброў спытаць. Можа, яны вам што прапануюць? А чаму бы не? Сябры, я прашу вашай дапамогі. Ці разбіраюцца хлопцы ў максі-спадніцах, я не ведаю. Але яны раяць вам узяць другі варыянт. Максі, злучок, спадніца. Ну, ён мне таксама казаўся найбольш праўдападобным. Добра, я прымаю ваш адказ. У правілах ёсць такое: словы часткі максі і міні пішуцца праз злучок. Міні, спадніца, максі, мода і гэтак далей. Вы правільна адказалі. Сябры, я вельмі ўдзячна вам за вашу падказку. У вас 40 балаў. Гэта добрая заяўка на перамогу. Але можа стаць 80, ці 70, ці 60, ці 50. У любым разе гэта болей, чым 40. А ведаеце як? У мяне ёсць дадатковае пытанне. Вы згодны? Згодна. Цудоўна. А якую суму вы ставіце на кон, Катя? Давайте 10. 10 балаў Катя ставіць на кон. І атрымлівае пытанне. Які помнік архітэктуры размешчаны на банкноце вартасцю 50 беларускіх рублёў? Ну, няхай будзе Мірскі замак. Гэта ваша прапанова. Так. І мне прымаць ваш адказ.
Я прымаю ваш адказ. Ён правільны. Малайчына, Катя. Помнік архітэктуры 16 стагоддзя, Мірскі замак, размешчаны на банкноце вартасцю 50 беларускіх рублёў. Катя, я вас віншую, вы малайчына, у вас 50 балаў. Вось трэба было ставіць 40, было б 80. Ну, уже ўсё. Ужо ўсё. 50 – гэта добрая сума. Яўген, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Таксама раз. Раскажыце пра сябе, на якім курсе вы вучыцеся і ўвогуле чаму вырашылі пайсці ў гісторыю? Я вучусь на другім курсе. Гісторыя, мне кажется, вельмі цікавая навука. Вось, асабліва археалогія, таму мне як бы так сразу приглянулась. Вось. Ну і я решил пайсці на гісторыю. А, дарэчы, у якім класе вы вучыліся, калі вырашылі, што буду гісторыкам? Справа ў тым, што не ў якім. Я да гэтага вучыўся на эканамічным факультэце ў Скарыне. Вось. Вы ва універсітэце вучыліся на эканамічным факультэце? Так, потым я ўжо як скончыў, мяне зацікавіла гісторыя, вось, і я пашоў на гістфак. І гэта ўжо ваша другая адукацыя вышэйшая? Так. Вы маеце ўжо дыплом эканаміста і зараз вучыцеся на гісторыка. Цудоўна. Гуляем? Гуляем. Катэгорыя культура. І першае пытанне. Першы у БССР гукавы кінатэатр меў назву «Чырвоная зорка» і быў адкрыты ў Мінску 10 лістапада. А якога года? 1935 год, 30 год ці 25 год? Мне здаецца, што ў 25-м годзе. Хаця... А мабыць, у 30-м. Таму што якраз першы этап Савецкага Саюза якраз был продвигаўся кінаавангард везде. Таму якраз 20-е годы. Але хай будзе 30-й. Гэта ваш адказ? Так. 1930 год. Добра, я прымаю ваш адказ. 10 лістапада 1930 года у Мінску быў адкрыты першы ў БССР гукавы кінатэатр, які называўся «Чырвоная зорка». Я вас віншую. Малайчына, ідзем далей. Якому беларускаму аўтару належаць словы? Звяртайце ўвагу не на багацце, але на сэрца, навуку і славу ў людзей. І варыянты. Вінсэнт Дунін Марцінкевіч, Максім Богданович, Францішак Багушевіч. Калі ласка. Мне здаецца, што гэта Вінсэнт Дунін Марцінкевіч. Таму што... А чаму? Мабыць, па стылю больш падобным на яго. Вось. Але я допускаю, што гэта могуць быць другія аўтары. Вось. Але мне здаецца, што гэта Вінсэнт Дунін Марцінкевіч. Мне ўжо прымаць адказ ваш. Я прыняла яго. Звяртайце ўвагу не на багацце, але на сэрца, навуку і славу у людзей. Гэтыя словы належаць Вінсэнту Дуніну Марцінкевічу. Вы малайчына. Дякую. Так стрымана, дзякуй. Можна пляскаць у далоні і радавацца больш яскрава.
Разгледзьце выяву, Яўген. Мгм. На банкноце вартасцю 50 беларускіх рублёў намаляваны ноты. Фрагмент якога музычнага твора яны прадстаўляюць? Танец Лявоніха, песня «Радзіма моя дарагая» ці паланез Агінскага? Мабыць, танец Лявоніха, тому што па рытмікі яно якраз падыходзіць. Если сопоставлять с другими вариантами, мне кажется, полонез Агінскага все-таки больше подыходит. Гэта ваш адказ. Так. Я яго прымаю, Яўген. Мелодыя на грашах, вядомы паланез Міхаіла Клеафаса Агінскага «Развітанне з радзімай». Вы малайчына. Ідзем далей. Які элемент адзення нашых продкаў не адносіўся да паяснога? Кабат, панёва, нагавіцы. Здаецца, што нагавіцы? А чаму? Ну, нагавіцы, як чуецца з назвы, звязана з нагамі, а не з поясам. Вось. Ну, з другого боку... У вас ёсць сябры? Добра, тады няхай мне дапамогуць сябры. Калі ласка, сябры мае, дапамажыце. Яўген, мы атрымалі падказку вашых сяброў. Кожны з 4 гаворыць, што трэба браць варыянт кабат. Менавіта кабат не адносіцца да паяснога адзення. Ну, няхай будзе кабат. Я прымаю ваш адказ. Давайте пачнем з панёвы. Панёва – гэта старажытнае усходнеславянскае адзенне замужніх жанчын. Гэта такая спадніца. Яна трымалася на поясе. Нагавіцы – гэта ўжо адзенне мужчынскае. Гэта звычайныя штаны. Іх носяць на нагах, але трымаюцца нагавіцы на поясе. Гэта таксама паясное адзенне. А вось кабат не адносіцца да паяснога адзення. Кабат – род жаночай цёплай камізэлькі, безрукаўка. І апраналі яго на цела, яно трымалася на плячах. Гэта правільны адказ, вы малайчына. Мои сябры, вялікія дзякуй. Вось, вы мне вельмі дапамаглі. Ідзем далей. Яўген, разгледзьце, калі ласка, выяву. Працаваць 7 пальцамі. Гэта ідыёма на ідышы, якая азначае працаваць вельмі хутка. Хто з мастакоў увасобіў гэтую ідэю ў аўтапартрэце? Марк Шагал, Юдаль Пен ці Казімір Малевіч? Марк Шагал. Я прымаю ваш адказ. Гэты аўтапартрэт выяўляе напружаную працу мастака Марка Шагала. Вы правільна адказалі. І яшчэ адно пытанне. Было ў салдата 2 полі. Поле, дзе кветкі ірваў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён ваяваў. А хто аўтар гэтых знакамітых радкоў? Рыгор Барадулін, Анатоль Вярцінскі ці Ніл Гілевіч? Мабыць, Вярцінскі. Так, мой адказ Вярцінскі. Ну, калі разглядаць творчасць гэтых паэтаў, то у кожнага ёсць вершы, якія
былі пакладзены на музыку. Але гэта верш Анатолія Вярцінскага. Вы малайчына. Так. Евген, у вас ні одной памылкі няма. Бывает. Бывае, здараецца. 60 балаў у вас, гэта цудоўны вынік. І я прапаную вам згуляць яшчэ одно пытанне. І вы можете ваши балы прымножыць. Ну, давайте ва-банк. Цудоўна. 60 балаў на кон ставіць Евген і атрымлівае пытанне. Назовите беларускую спартсменку, якая была удостоена звання Героя Беларусі. Хай будзе Домрачева. Домрачева. А як яе завуць? Дар'я. Добра, я прымаю ваш адказ. Ён правільны. Евген, я вас віншую. Дар'я Домрачева, вядомая беларуская біятланістка. 4-кратная алімпійская чэмпіёнка, 2-кратная чэмпіёнка свету. Дар'я Домрачева. Дзякую вам за ваши веды. Я вас віншую. У вас максімальная колькасць балаў, якую толькі можна зарабіць у віктарыне. Евген, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я вас так сама рада вітаць. Евген, якім з'яўляецца кола вашых навуковых інтарэсаў? Ну, я в адрозненне ад сваіх, скажем так, калег, больш раўнадушны да археалогіі. Мяне цікавяць больш літаратурныя помнікі Великага княства Літоўскага. Вось, скажем так, калі браць перыяд, гэта 15-16 стагоддзя. І погляд гэтых літаратурных помнікаў на гістарычны тагачасны працэс. Вы супастаўляеце, што апісваецца ў творы з тых часоў з нейкімі гістарычнымі крыніцамі. Наколькі гэты працэс вас захапляе? Гэта цікава? Скажем так, неверагодна цікава, неверагодна. Ну што ж, гуляем? Так. Першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Як называліся сярэбраныя манеты, якія ў 9-10 стагоддзях сустракаліся на землях сучаснай Беларусі? Што гэта? Грош, дынарый ці талер? Так, ну, давайте будем спрабаваць аналізаваць вось непасрэдна сам малюначак. Так, мы бачым тут іншаземныя выявы, вось крыжак, іншаземныя надпісы на лацініцы. І таму грошы гэта будзе наўрад. Наўрад. Так, таму застаецца нам вызначыцца паміж дынарыем і талерам. Ну, наколькі я ведаю, як пішуць нашыя гісторыкі, пра талеры звычайна яксі не ўзгадваюць, і я нават, сумленна кажучы, не магу сказаць, у які час яны выкарыстоўваліся. Звычайна, вось нават у школьных падручніках азначаюць дырхемы і дынары. А давайце паспрабуем запытацца ў сяброў. Давайте. Паважаныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Евген, не часто так бывае, раздзяліліся ў сваіх думках вашы сябры. Нічыя ў іх. 2 чалавека гавораць, што гэта грош, і 2 чалавека выбіраюць варыянт дынарый. Так, ну, ўсё ж, калі лацініца яна ў нас напісана, я буду лічыць, што гэта дынары. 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 Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Гэта манета грош. Таму і назва цяпер у нас грошы. Гэта грош. Вы памыліліся.
Евген, вы вельмі зацікаўлены чалавек, ці даводзіцца вам вандраваць па Беларусі? Час ад часу. Разгледзьце, калі ласка, выяву. І вызначце прадстаўлены помнік беларускай архітэктуры. Што гэта? Троіцкі касцёл у Ішкалдзі, Святараства Багародзіцкая царква у Мураванцы ці Міхайлаўская царква у Сынкавічах? Так, ну, дакладна я бачу гэта, што не Троіцкі касцёл у Ішкальдзе, у ім няма вось такіх вежаў. Так, таму вось яксьці ідзе выбар паміж Мураванкай і Сынкавічамі. Давайте, можа, ўсё ж паспрабуем Мураванку. Спачатку я палічыў, што гэта Сынкавічы, ну, яксьці вось вобраз прыходзіць, што ў Сынкавічах больш магутныя павінны быць сцены, хаця яны да болю падобныя. Давайте, няхай будзе Мураванка. Мураванка. Я прымаю ваш адказ. Гэта царква нараджэння Багародзіцы у Мураванцы Шчучынскага раёна. Дзякуй вам за ваши веды, за ваше адчуванне правільнага адказу. Вы малайчына, Евген. Ідзем далей, трэцяе пытанне. Як у 17-18 стагоддзях называўся падатак, які плацілі беларускія прыватнаўласніцкія сяляне на ўтрыманне войска свайго пана? Старажоўшчына, гіберна, рэйтаршчына. Так, ну, па-перша, адкінем старажоўшчыну, наколькі мне вядома, гэта не падатак не вайсковы. А вось гіберна і рэйтаршчына, яны якраз вайсковыя абодва. І паміж дзвюх зол, што называецца, трэба зноў-такі выбіраць адно. І ваш адказ? Рэйтаршчына. Я прымаю ваш адказ. Прыгонныя сяляне, якія жылі на землях феадалаў, плацілі падатак на ўтрыманне асабістага войска свайго пана, і гэты падатак называўся рэйтаршчына. Малайчына, Евген. Наступнае пытанне, чацвёртае. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Якой з губерній, размешчаных на беларускіх землях у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя належаў гэты герб? Гомельскай губерніі, Віцебскай ці Магілёўскай? Добренька, так, глядзім, наколькі мне вядома, гэта дакладна не Гомельская. Ну, я схіляюсь, вось, скажем так, да Магілёўшчыны. Скажем, напрыклад, вось у нас Катя, іншы гулец, яна з Магілёўшчыны, з Бабруйска. І таму вось раз я не ведаю правільна адказу дасканала, то паспрабую абапірацца на гэта. З Віцебска у нас нікога няма, таму Віцебск не бяром. Ну, добрая матывацыя. Скажем так, у гонар прысвячэння давайте выберем Магілёўскую. Ну, давайте. Магілёўская ваш адказ. Так. Я прымаю ваш адказ. Евген, перад вами герб Магілёўскай губерніі. Засталіся два пытанні, і зноў выява на экран. Гэты мемарыяльны комплекс быў пабудаваны ў 1966 годзе на высокім маляўнічым беразе Дняпра. Назавіце мемарыяльны комплекс. Прарыў, Лучыцкая вышыня ці Кацюша? Так, ну вось удалечы нам бачыцца, скажем так, сродак перамяшкання і ваенная тэхніка. І, в прынцыпе, яна падобная на Кацюшу. Так, таму, верагодна, гэта і будзе Кацюша. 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 Гэта ваш адказ? Ці яшчэ падумаеце? Я думаю, што гэта Кацюша. Афіцыйная назва гэтага мемарыяльнага комплекса за нашу савецкую радзіму. Ён быў пабудаваны ў 1966 годзе на высокім маляўнічым беразе Дняпра.
у гонар 25годдзя першага залпу. Кацюшы, малайчына. І апошняе пытанне. І зноў выява, партрэт. Назовіце савецкага палкаводца, які камандаваў першым прыбалтыйскім фронтам падчас ажыццяўлення аперацыі «Баграцыён». Хто гэта? Георгій Жукаў, Іван Баграмян ці Георгій Захараў? Георгій Жукаў на момант пачатку аперацыі «Баграцыён» ён не кіраваў ні адным з франтоў, быў, скажем так, надзіральнікам, даглядчыкам за праведзеннем дадзенай аперацыі. Так, адпаведна, у нас засталіся Іван Баграмян і Георгій Захараў. Захараў кіраваў адным з беларускіх франтоў, і, адпаведна, Шыма ён нам таксама не падыходзіць. І застаецца ў нас Іван Баграмян. Адказ пад літаркай «Б». Таму мы яго і выбіраем. Іван Баграмян. Зразумела, я прыняла ваш адказ. Захараў камандаваў другім беларускім. Георгій Жукаў, як вы сказалі, ён координатором дзеянням быў. А Баграмян камандаваў першым прыбалтыйскім. Вы правильно адказалі, малайчына. Выключная гульня, Яўген. У вас 50 балаў. 120 балаў у Яўгена. І ўжо вядома, што ён пераможца. Аднак я не забараняю вам узяць фінальнае пытанне. Ну, ведаеце, в прынцыпе, наколькі я памятаю, у гульца і іншага, у Кацярыны таксама 50 балаў. І таму я вось, скажем так, застануся на беразе, адмоўлюся ад гульні і падзелім разам другое месца. Цудоўны адказ, цудоўны выбар. Дзякуй, Яўген. Я вас віншую з цудоўнай гульнёй. Вы, малайчына, было вельмі прыемна. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Яўгену. Яўген, цяпер ён ваш. Трымайце і валодайце. Вялікі дзякуй. Мне вельмі спадабалася гэта віктарына. Я атрымаў масу эмоцый, драйву і абавязкова прыйду сюды яшчэ раз. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.